70 год гэта не толькі гісторыя, гэта 70 год клопату пра годнае жыццё працаўнікоў прадпрыемства. У гэтым сэнс вытворчай стратэгіі і тактыкі гаспадарання. 17 вёсак, 11,5 тысяч гектар зямлі, 16 тысяч галоў буйной рагатай жывёлы на рахунку адкрытага акцыянернага таварыства Астрамечава, амаль чвэрць малака ад раённага аб'ёму надой на карову, амаль 10 тысяч кілаграмаў малака за год. Сучасная высокаінтэнсіўная жывёлагадоўля вызначае эканоміку гаспадаркі. 2/3 у аб'ёме выручкі за малаком і мясам. Астрамечаўскі комплекс па вырошчванню і адкорму буйной рагатай жывёлы з ліку самых значных у рэспубліцы пры вагі бычкоў па кілаграму ў суткі. Ва ўнісон жывёлагадоўлі ўзровень развіцця раслінаводства. Тут ужо могуць вырошчваць ураджай больш чым за 61 цэнтнер зерневых з гектара. Патрэбам адпавядаюць кармавыя культуры. Асаблівасць Астрамечава – самадастатковасць, у тым ліку дзякуючы і яго шматагаліновасцю, сукупнасці з прадпрымальнасцю, займаючыся садам, на сок перапрацоўваюць яблыкі, вырошчваючы норкі, шыюць шубы. Таксама шмат гадоў разам з прадпрыемствам брэсцкае марожанае і будуюць. Увесь час і многа чым прыцягваюць маладыя сем'і. Тут яны знаходзяць працу па душы, заработную плату, якая задавальняе. Праект стварэння на базе Астрамечава вёскі будучага тут расцэньваецца як яшчэ адзін важны крок па больш упэўненаму развіццю пасёлка.